Старшыня брэсцкага гарвыканкама Александр Рагачук сустрэўся з удзельнікамі фестывалю «Студзеньскія музычныя вечары» з нямецкага горада Равенсбурга. Падрабязнасці творчага дыялогу ў матэрыяле Міраславы Манькоўскай. Брэст знаходзіцца ў партнёрскіх сувязях з 26 гарадамі-пабрацімамі. Адносіны з нямецкім Равенсбургам адны з самых цёплых і правераных часам. Супрацоўніцтва пачалося яшчэ ў 1989 годзе. Удзельнікі студзеньскіх музычных вечароў з гэтага невялікага горада госці чаканыя. Галоўнай мэтай сустрэчы быў абмен апошнімі навінамі ў культурнай сферы і прагназаванне далейшага развіцця партнёрскіх сувязяў. То, что сегодня здесь в формате январских музыкальных вечеров присутствуют коллективы именно города-побратима, это, наверное, здорово. Здорово. Мы вообще думаем, в городе, в горисполкоме есть такая мысль провести какие-то серьезные, хорошие мероприятия именно с нашими партнерами-побратимами. Что это будет? Какая там молодежная спартакиада или какой-то, может быть, совместный концерт и так далее. Это уже другая тема. Но я очень удовлетворен, что у нас есть такие хорошие партнеры. Это было просто неверагодна для нас. Вельмі цёплы прыём ад усяго сэрца. Перш за ўсё таму, што мы ведаем многіх з моладзі, таму што хтосьці ўжо быў тут, і мы ведаем вашу моладзь. Былі яны ў нас у Равенсбургу. І таму гэта асабліва прыемна. Наша асноўная мэта, канешне ж, з дапамогай музыкі зблізіць людзей, каб мы маглі часцей размаўляць на гэтай мове і проста лепш разумець адзін аднаго. І часцей бачыцца, таму што гэта самае галоўнае ў нашым жыцці. Сяброўства і партнёрства Брэста і Равенсбурга працягваецца. Госці з Германіі паабяцалі, што хутка абавязкова вернуцца ў горад над Бугам. Міраслава Манькоўская, Мікалай Кавалёў, абласныя навіны, Брэст.